Радыётэатр. Лепшае. Шчырае прывітанне ўсім, хто застаецца на канале Культура, дасылаюць гукарэжысёр Ксенія Ремезонова, вядучы Владзімір Трапянок. Мы рады запрасіць да праслухоўвання эфіру ўсіх аматараў тэатра перад мікрафонам і прыхільнікаў купалаўскага тэатра, які сёлета святкуе стагоддзя. Пад знакам яшчэ аднаго юбілею, а гэта 95годдзе беларускага радыё, мы працягваем складаць анталогію запісаў, зробленых разам з галоўнай драматычнай сцэнай краіны. Дарэчы, сёння ў нас яшчэ адно прысвячэнне. Да 70годдзя драматурга, заслужанага дзеяча мастацтва ў Рэспублікі Беларусь, лаўрэата дзяржаўнай прэміі СССР Аляксея Дударава, мы звернемся да ўвасаблення ў тэатры і на радыё яго п'есы «Парог». І сёння вашай увазе першыя дзве часткі аўдыязапісу, зробленага ў 1986 годзе. Спачатку колькі слоў пра юбіляра. Аляксей Ануфрыевіч заявіў пра сябе ў галіне прозы, выступаў як тэле- і кінасцэнарыст. Але галоўную ўвагу надае тэатральнай драматургіі, у якой мае найбольшае дасягненне. Дэбютнай у творчасці аўтара стала п'еса «Выбар». Затым драматычныя набыткі Аляксея Дударава прымножыліся п'есамі «Парог», «Вечар», «Радавыя», за якую, дарэчы, драматургу вручылі дзяржпрэмію Савецкага Саюза. Названыя творы заваявалі шырокую папулярнасць і вядомасць. Усе яны, між іншым, маюцца і ў фондах радыё. Не так даўно ў межах праграмы «Радыётэатр лепшае» вы мелі магчымасць паслухаць радыёверсіі спектакляў «Вечар» і «Радавыя». Пераслухаць іх можна ў гэтыя дні на нашым сайце www.radiokультура.by. Калі ласка, далучайцеся да аўдыархіву перадачы, паглыбляйцеся ў прапанаваныя абставіны, но пасля ў сацыяльных сетках дзяліцеся ўражаннямі. Но сёння мы прапануем чарговы увасоблены твор Аляксея Дударава, якому таксама ўласцівы высокая маральная этыка, духоўнасць і чалавечнасць. Прапануем вашай увазе першыя дзве часткі радыёверсіі спектакля «Парог», што быў у афішы купалаўскага тэатра з пачатку 1980-х. Паставіў яго народны артыст Беларусі Валерый Раеўскі. Музыку да спектакля напісаў кампазітар Сергей Картэс. Дзеючы асобы і выканаўцы. Вядучы, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў. Буслай, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан. Аліна, актрыса Галіна Фёдорова. Красоўскі, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Георгій Маляўскі. Драгун, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Геннадзь Давыдзька. Маці Буслая, народная артыстка СССР Галіна Макарова. Бацька Буслая, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Барыс Уладамірскі. Мікалай, народны артыст Беларусі Валерый Філатаў. Ніна, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Галіна Бальшэўская. Шаргаеў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Кудрэвіч. Над радыётворам працавалі рэжысёр, заслужаны работнік культуры Рэспублікі Беларусь Соф'я Гурыч, рэдактар Уладзімір Мехаў, гукарэжысёр Уладзімір Назараў, гукааператары Соф'я Бязлюдова і Тацяна Сідарова. Невялікі пакой гарадской кватэры. Простыя васильковага колеру шпалеры. Все самае неабходнае. Стол, два крэслы, канапа. На сцяне ў драўлянай рамцы сямейныя фотаздымкі. Побач на цвіку вісіць вышываны ручнік. Пад ім гадзіннік з зязюляй. Раніца. На канапе спіць Буслай. Год пад 50 з першага погляду. Але толькі з першага. На самой справе 40 няма, няголены апухлы твар, брудная кашуля, ускудлачаныя валасы. Звініць тэлефон. Бэра, выключи будильник, я все одно не подымусь. Ну выключи будильник, паразит. Ну и паскуда ж ты, Бэра. Мама! Мама! Мама!
Да что ж это такое, ёлкина мать? Сплю я, чи что? Алло, не ведаю. Ничего я не ведаю. Алло, якая 48-я? Я в справочную звоню. А, справочная. Скажите, коли ласка, які гэта город? Ды не гоняю я вальтоў, я сапраўды. Алло? А, ты уже 9-я? А где ваша 48-я? Ага, Гарик я, Гарик. 48-я? Слухай ты, лічба, ну няўжо табе цяжка сказаць, які гэта горад? Ды ведаю я, які год і месяц, ведаю. Што? А чаго гэта я ў Дубровінску? Ты не ведаеш? Я не ведаю. А колькі цяпер часу? А, ужо даюць. Ну, дзякуй, лічба. Адзін чорт. Павінен же хто-небудзь сюды прыйсці. Ты глянь, не ведаю гаспадара, але што яго клёпак не хапае, гэта факт. Ручнікі развесіў. Ух ты, ходзікі з птушачкай. Ку-ку. Буслай бегае па кватэры, зазіраючы ў пакой, знаходзіць тое, што шукаў, і знікае. У пакой уваходзіць Аліна. Ёй год 28, стройная, прыгожая, апранута модна і сучасна, але з густам. З'яўляецца Буслай. Чаго ты? Откуль вы? С туалета? Стойте! Стойте, не ворушитесь, иначе я буду кричать. Не трэба. У меня голова болит. Я только прилягу тихусенько и все. Не подходьте. Ну, я ж тебе сказал, не кричи. Ви даремно залезли сюди. Ён дома грошей не тримає. Ви даремно залезли О, сюди. завелась. Да что мне до твоих грошей? У меня черти в голове мак толкуть. Не могу разобраться, где я и кто я. Ось зараз розберемося разом. Не, дорогуша. Не подходь до меня. Звонить ты меня в милицию не будешь. Отойди. Да я не злодей. Я просто алкоголик. Живу в поселку Светлым, без прописки. Так что с милицией у меня отношения сапсованные. Ну, поклади ты трубку, не бойся. Поклади. О, ось так. Добре. Добре, тоді скажіть, що ви тут робили? Что робил? На унитазе сидел. А до гэтага спал. А до гэтага не ведаю. Я чуть з глузду не з'ехаў в гэтай кватэрцы. Прачнуўся, хата вясковая, ходзікі на сцяне. У нас уся вёска такая. З вакна зірнуў, ёлкіна мать, зямля ўнізе. О, думаю, дапіўся. Хата ў паветра паднялася. Да як ви сюди трапили, я вас питаю. А що ти вішиш? Сама, мабуть, затягнула мене в ложок, а тепер вішиш? Что? Тебе у ложек зерню люстерка лапать?
Тебе у труну час класть, а не у ложек. Чому это в труну? А ти погляди на себе, ти ж синій. Это ж А синдром. який ще синдром? Похмельный, темнота. Так. Алкоголик, значится? Профессиональный алкоголик со стажем. Вельми приємно. А мне не вельми. На душі, як у грешника в пеклі, слухай, дай чого-небудь глинуть, а? Хто тебе сюди привів? Ну, да я ж тебе сказав, що нічого не пам'ятаю, ні бум-бум. Я вже другий год тільки до обіду живу. А після провал. Я навіть не ведаю, як у вашому Дубровінську опинився, а ти мені допитуєш про цю квартиру. Хто привів? Хто привів? Откуль зараз ведаєш, що гэта Дубровінськ? А он дзвонив у справочник. Герой. Слухай, а може ти саме приповз сюди, а? А який це повів? 9-й. Ой, чого б гэта шкробся аж до 9-го? І хто б мене сюди пустив? Ну, гэта не проблема, квартира не замыкается, ну. Як гэта? Без замка городская Ну квартира? так, любий може зайти, вийти любий час. Ну, я ж казав, що господар чокнутий. Слухай, ти! А ти хоч ведаєш, чия гэта квартира? Ну, Покутовича. а чому ти про это шептом сказала? І он що, прокурор, чи йому начальник Так міліції? ти не ведаєш Покутовича. А ти Беру ведаєш? Ой, ну якую я ще беру? Не якую, а якого. А, не ведаєш. У кожного своя компанія. Так это відомий письменник Лапець. Я вже не читав ніколи. А, мне ще тільки книжки читать засталось, і все в порядку. Що ти кажеш? Самый сапраўдны письменник? А где хрусталь? У письменника повинен быть хрусталь. Так, ну вот что, дороженький мой. Отпочил, выспался, сходил куда треба. Давай. Збирай свої манатки і шуруй отгатуль. Слухай, Топай отгатуль. Давай, ножками топай. Куди ж я пойду, мне шкрихочу? Нет, треба після вчора. Не хочешь спасти, зараз поедешь. Да елкина мать, что это ты тут раскомандовалась? Ты что, жонка этого письменника? Не, не, жонка. Своячница? Не твоя справа. А-а-а! Не я. Я его пациентка. Что? Пациентка? А чим же он тебе лечить? Авторучкой? Уяви собі, менавіта аўтаручкай. Ну так вот что, пациентка, становись в чергу и чекай доктора. Психбольница, а не дом. Двери не замыкаются, лечатся у письменников. Что вы за люди? Я звичайная, ён святый. Ну, вядома, письменник, гроши куры не клюють. Хочешь, не хочешь, у святые запишут. Гэта незвычайны дзівосны чалавек. Сапраўдны інжынер чалавечых душ. Для моей души не инженер, а сантехник треба. Слухай, я овечка. Ну, я тебе не овечка, хопить. Ну, так скажи, як тебя зовут? Алина. Ха, имя некое французское. Не выбирала. В детдоме дали. Ты сиротка? Подкидыш. Я все жыццё як подкидыш живу. А я выкидыш. Жыццё меня некуды выкинуло, и я лётаю и похмели... Ой, и приземлиться не могу. Слухай, а это не ён меня сюда затягнул у пациенты на доследование подвопытного кролика? Не падобна. Нічога цікавага, апроч сіняга носа у тебе няма. А что ему только цікавое подавай? А может, это не цікаве, что зусім не цікаве. Во мне нічого нема, і мне нічого не треба. А кажуть, що чим чоловіку мені треба, тим ён лепший, цікавейший. Філософ. Философ. Дай мне только похмелиться, я тебе еще не такое загну. Я іншим разом таким разумным бываю, аж страх бере. Смей нашарашить роман расплюнуть. Я такое могу улялящить, ни один ученый не разбере. О, мабуть, учора, коли мы с ним поддавали. Да не мог ён з тобою піць. А чому ты не мог? Тому що ён не п'є. Совсем? Зусім.
Не зразумел? Гарэлка супраць прыроды. Ніводная жывёліна спірту ўжываць не будзе, зразумеў? Чалавек дарагуша не жывёла. У яго ў гэтым кацялку думкі розныя. Калі сабаку навучыць думаць, і сабака піць пачне. Што, і не курыць? Не таксама супраць. Ну, а астатнія ж па прыродзе. Добра ён цябе тут лечыць. Тихо. Я табе сказала, хамула. Ён святы чалавек. І калі ты яшчэ раз ляпнеш пра яго што-небудзь, я тебе просто... Ну, дай что-нибудь выпить. Мне жить не хочется. Вон иди в ванную пись под крана. Воду не выпивают, а пьют. А мне выпить треба. Рыди, господар, попросишь. Ну, пошкодуй ты меня. Ну, хоть шарочку маленькую. Не, ты не жанчына. Ты баба. Яга. Тады так, я кладуся и не ворушуся. А ты сядай и мовчи, як рыба. У меня синдром. Сколько теперь часу? Полова 12. У 12 буду скреготать зубами, так что не полохайся. Я пойду каву звару, может, полегчає? Да что мне твоя какава? Ну дай хоть одеколону глоток. Меня ж колотун бить починает. Ты что, думаешь, я дурня строю? Это ж хвороба, я ж конченый. О, жухна, як тяжко. Душа горить. И страшно, и дико. Нейкая бутылька. Ну что ты робишь? Идай сюда. Ну ты ведаешь, что ты выжлуктил? Один черт горелкой пахнет добро. Я уже все на свете перепил. Денатураты, БФы, зубные пасты, лаванду. Ох, не бы Бог у тапочках по душе прошелся. Что это такое? Наполеон. Коньяк? Коньяк. Гляди ты, а на смак як палітура. Дай. Я не разобрался як след. Переобъешься. Ну ладно. Я вже в нормі. А я прилягу, хай накриє туман. Ведаешь, Алина, горелка – великое дело. Мне Бера казав, что Иисус Христос, як толькі научился отсюда робить, першее, что учудил, перетворил воду в вино. О, кто Христос ведал, что человеку потребно. А что это ты глядишь ты меня так? Это по Библии так. Ух, каб я гэтые цуды мог робить, я б я родненькую водопровод пустил. Пейте, людцы, каб вы захлынулися. Ты что, Библию читал? Бера читал. У яго бабка сектант Тка. катка. А Бера такие, як и ты, конечно. Ты что? Ён на службе. Котельную раль спожив в Союзе палить. На своим хлебе. Ну, а ты? А я у яго приживала. З осені ўжо не берусь нікуды. Да и самому не надто хочется. Я ж ужо конченый. Звёздки? Ну? Семья есть? Ёсць. И жонка ёсць. Замуж недавно вышла. Усё ёсць. Одного меня нема. Як тебе город сапсаваў, беднага? Да при чем тут город? Я уже в город приехал сапсаван. А что ты так глядишь на меня? У нас у дзяддоме колодзеж быў. Зазірнеш у яго, страшна робіцца. Вось я зараз зірнула ў твои вочы і гэты колодзеж успомнила. Что, пустые? Да не, у колодзежа была вода, блішчыць, але далёка-далёка. Глыбокія ў тебе вочы. Гляди, не закахайся. І мёртвыя. У тебя живые. І ў мяне мёртвыя. Ага.
Вось ён хутка прыйдзе, убачыць жывыя. Глядзіць, а табе хочацца сэрца сваё раскрыць. И кофточку распилить. Ты что? У спрэчцы яны не заўважылі, як на парозе з'явіўся Александр Драгун, юнак год 20. У яго абліччы ёсць нейкая зацятасць і спакой. Добрый день. Здоров, брат. Ты господар. Алина, супакойся. Вось прочитай, супакойся. Гэта про тебе. Значит так. Зовут меня Андрей Буслай. Ну что ж, добра. Зараз снедаць будем. Андрей, як спалася на новым месцы? Дякуй, як у Бога за пазухай. Калі ты з гэтай нешта напісаў, з мяне 5 камедый на крэм зайш. Увесь свет смеяться будзе. А ты, малайчына, правильно, так і трэба жыцця чэрпаць з народу. А народ дзе? У забягалаўках. Во, я ўжо з рыльца да донца дакаціўся. Всю душу тебе выверну, як памыйнае вядро. Пішы, праслаўляйся. А мне толькі за гэта зранку і вечары па кроплі Бонапарта. Згода? Не, Няўжо табе не цікава, як я дакаціўся да такога? мне не цікава. Так вы ж пра ненармальных і пішаце, а я ненармальны са знакам якасці. Я лічу, што не чалавек ужо. Послухай, я не письменник, я тут толькі жыву. Таксама пацыент? Тады я гаспадара пачакаю. Ён піша казкі, і потым піша ён пра людзей. А ты ж сябе за чалавека не лічыш? Дык на якого ж чорта ён зацягнуў мяне сюды? Ніхто цябе нікуды не цягаў. Ён вяртаўся учора са светлага і падабраў цябе за горадам п'янага. Ты ляжаў у гурбе снегу, накрыўшыся савецкім спортам. А дзе ён цяпер? У паліклініцы. Калі ён грузіў цябе ў машыну, ты разбіў яму акуляры. І шклом парэзаў твар. Ну, калі ён пісаць пра мяне не будзе, тады я магу пайсці. Канешне. Толькі дай руб. Я ж са светлага, мне даехаць трэба. Ты што, нават на піва не хопіць? Табе на білет ці на піва? На чарніла! Гуляй. Ну і скнары ж вы. Коньяк французскі глушаць, а простаму селяніну рубля шкада. Перадайце вашаму гаспадару, што я плюю на яго вось так вот. Няхай у вёску едзе, а тут камедыю не ламае. Селянін на 9-м паверсе. Ку-ку! Я на хвілінку. Навошта ён падабраў мяне ўчора за горадам п'янага? А хіба ты не падабраў бы яго, калі б ён у снезе ляжаў? Я іншая справа. У мяне машыны няма, а яму гэта навошта трэба было? Не хацеў, каб ты акалеў там да раніцу адной кашулі. У цябе што, паліто няма? Сябру даў панасіць. А чаму ён не завёз мяне ў міліцыю? Завёз бы выгрузіў, ніякіх клопатаў. Не па дарозе было. Дай руб! Паліто магу даць. Давай паліто. Староватая. Можа, дублёнку даць? Жартую. Ідзі. Іду. Ідзі. Іду. Ідзі! Вот чудики. Пойду. Прочитала? Прачытала. Казка. Добрая казка. Вясковая хата. Тэлевізор, радыё, канапа. Печ.
На печы старая маці Андрэя Буслая. На канапе спіць бацька. Ціха шчокаюць ходзікі. Ноч. Андрей! Андрейка! Андрейка! Где твои валенки, сукин кот? Чему ты кашулю снял, холодина гэткая? Андрей! Маруся! Маруся! Ой, Чаго гэта ты? Митик, это ты? Ну, а хто ж яшчэ? Чаго гэта ты маркочаш сярод ночы? Соснилось мне нечто недоброе про Андрея. Быццам поле снеговое, як воком кинуть. И он стоит сярод гэтага поля боса, без кашули, в одних исподниках. Бегу до его, и он стоит, не ворухнется. И только слезы по щеках. Да на снег. Капнуть, да червоной плямой разыходится, кроў быццам. Ой, сердце як не выскочить, ой, недоброе нешта з ім. Ну, гэта ад хваробы усялякая лухта прымроіцца. Ты спі, спі. Хоть бы письмо дослал сукин кот. Чым гэта Митик так саграшили, что на нас Бог так покрыўдзіўся. Детей народили, зберагли от беды лиха его. Памятаю, в партизанах, коли все вёски в округе попалили, голодуха была, божухна ты мой милый. Настолько маленькая грудей насмокчется и спить. Ей хоть бы что. Андрейка, кору березовую грызли. Кольки вытерпели его. Настолько земелька забрала. Андрейка по свете, как по темным лесе блукая. Ай, завялася сярод ночы. Гэта ж я чую, Митик, что помру скоро. Ось бабы, колькі разоў хварэюць, столькі паміраюць. Грех сказать, на халтурах поплакать не будет кому. За гэта не переживай. Суседки поголосить. Хотя на что? Яно-то и так. А все-таки веселее было б, каб свой родный слезу на могилу кап. Ну, до табе ўжо. Ось певні закукарэкаюць, тады і пра смерць можна. Митик, учора до нас Василина заходила. Кажет, что вы его, Андрея, знаться, можете прось милицию вернуть. Что? Скажите, кажа, там, что он порушает Конституцию, самый головный закон. А там записано, что дети про бацькоў клапаціцца павінны. Мо яго, як Митик, праз Конституцию притягнут до дому. Старая дурница твоя, Василина. Клопотиться гэта значыць грашыма дапамагаць, кормить, як раней казали. А что нам есть нема чего? 2 пенсии, город, молоко свое, сало, 1500 на книжцы. А каб нічога не было. Ось, тады б яго знайшлі, аліменты прысудзілі. Аліменты? Аліменты гэта ж на безбацькавішчу. На ўсіх. Хто, значыць, здзяцініцца, таму і аліменты. Лепей, як ты ўжо кажаш, бярозавую кару грызці, чым з роднага сына по Конституцыі аліменты драць. Забыўся, Бог ему суддя.
Ён пра сына свайго забыўся. Што ўжо мы? Ды не забыўся ён, Міцік. Не мог ён забыцца. У яго ж сэрца жаласлівае. Ад сораму, ад гора ён вачэй сюды не кажа. Каб гэта цытра вучоная не кінула яго тады-то, не збегла да Міколы, ён бы і жыў бы тут. А піць? З якога гора сораму ён пачаў? Міцік, кажуць, што Мікола Рыгорку хоча на сваё прозвішча перапісаць. Мо нам як высудзіць унучка, а? Што ты пад старасць судзіцца з усімі задумала? У яго ж ёсць бацька. І прозвішча яго Буслай. Рыгор Буслай, наш род, наша фамілія. Хіба ж можна сціраць яго з жыцця? Да з кім судзіцца? З роднай маці? З чалавекам, які корміць яго з Міколам? Сам ён, сынок наш. Сцёр жыцця і сябе, і хату сваю. Колькі жыву, ніколі не бачыў, каб чалавек піў так заўзята, як хвароба нейкая на яго навалілася, як на сланнё гарэлкай. Гарэлкай ўсё і затапіў, і сябе, і хату сваю, жонку, сына. Ды не кажы пра яго так, не кажы. Ён жа сын табе. Ну што ён вінаваты, што на яго такое нешчасце звалілася? Якое нешчасце? Нешчасце. Што ён аднарукі, сляпы, кульгавы? Нешчасце. Маё нешчасце ў тым, што ты малаком за сваіх грудзей яго карміла. Мо нешчасце ў тым, што шчасце занадта тоўстую лусту лёс адрэзаў. Кроў дурная ў яго. Кроў. Кажуць жа, што ўсё чыстенька ад бацькоў да дзяцей пераходзіць. Андрейка ўвесь па табе. Ты... Калі ж гэта я піў, ты што? Да не ты, Міцік, не ты. Дзед твой, кажуць, зжлукціў брыдоту гэту, як конь з цэбра. Ты б яшчэ Адама і Еву успомніла. Во яна і вылілася, гэтая п'яная кроў у ім. Эх, ёж твою лапцей! А чаго ты нарадзіла яго гэтакім? Трэба было сваёй крыві больш дабаўляць. Так у цябе ж гарачая, упартая. Яна заўсёды верх возьме. Ай! Не крыўдуй на мяне, Міцік. Я ўжо спарахнела на гэтым свеце. А табе жыць ды жыць. У сваты яшчэ збегаю. А што ты думаеш? І жаніся. Твой. Ну, трэба ж, каб хто-небудзь каля печы тупаў. Міцік, во, Васіліну і бяры. Яна баба добрая, спрытная. Разам і дажывецё. З глузду з'ехала. Спі ты ўжо. Спі. Я, Маруся, калі што якое, таксама тут не затрымаюся. Зрасліся мы з табой адно з адным, як лісце з карнямі. Корни помрут, листья пожухне, а черобей листья корни сгниют. Як же мне без тебя жить, Валенка ты моя старая? Да лечи, что и сердце у нас уже одно. Половина твоя, половина моя. А с половинкой темного доживешь. И какого-то не сел такий ранний час. Ну, кто там? Я, дядька Митик, Микола, не пужайся. О, Микола нічого приперся. Чаго гэта ён? Ну, ці ж я ведаю, чого. Ночью. Чакай, зараз відчиню.
Добрый день. Здорово. Який ж день? Ти чого бледний такий, як полотно? Мо з Ригорком? Що? Дня спить, Ригорка спить. Як здоров'я, тітка Маруся? Чи ти на нож глядячи прийшов про моє здоров'я питатися? Кажи, що? Да я до дядьки, мужчинська розмова. Ходи сюди, дядька, грошей мені треба, коли є трохи. А что у тебя своих немашека? С Цибулик мне только-только звонили. Ну? Участковые. Ну? Ну, телефон у вёсцы только и у меня, да и у директора школы, контора зачинена на выходные завтра. Ну, чего ты ведаешь? Ну, я кажу, что звонили, просили, как передал. Что передал? Да и у Дубровинск вам треба съездить. Чего это? Ну, нечто там с Андреем. А что, Зим? Я не ведаю, не сказал участковый. Брешешь. По очах бачу. Ну, кажи. Ну, здається, знайшли його. Хто знайшов? Міліція. Як быцем? Что ж він такое отмочил, что его милиция загрыбчила? Да не тое, дядька, не тое. Под снегом його знайшли. И як под снегом? Под яким снегом? Весна. Сонце прогрело, оттаял. Так что? Забив його хто ті як? Я не ведаю. Одним словом, треба ехать на опознание. Вам, ті кому з родних. Я до Цибулик довезу на мотоцикле, до пешего рейсу поспеем, а там на вокзале зоїть у міліцію, скажуть. Ну, дайте пятерку, яку я на вулиці отдам. Якую пятерку? Ну, гроші, ну, каб тетка подумала, що я сапраўды по гроші приходив, мо не казать покуль. А де ти денешся? Завтра треба буде. Ну, як ведаєте, я по мотоцикл. Куди гэта ти? У Дубровинск. Що він тобі шептав? Які гроші? Ось яно. Як Марусі виходить. Ми з тобою тут спрачаємося, як кому у землю ранее легче. А помирать аккурат нам не выкрутка. Сына опошнего на могилке одвести треба. Так что хопить хвореть, потом уже як-небудь помреш. Подымайся, пробирай хату до халтур. Що ти плетеш? Пустобрех старий? Звонили Миколу. У Дубровинску знайшли його. Мертвого. Под снегом. Кого? Андрей отпився, сынок. Сам адмучився. І всіх адмучив. Ой, сынок мой, чуло мое сердце, а дитятка ты моя родная, а якое ж несчастье на тебе звалилось, ой, сынок мой. Зноў гарадская кватэра Пакутовіча. Вечар. Аліна прыбірае. Больш у пакоі нікога няма. Не замкнено, заходьте.
А, філосаф з'явіўся. А ты так увесь месяц и сидишь тут? А дзе паліто? Прапіў? Да думал, тёпло бузи скинул. А тут такая холодина, что хоть сам до себя в кишеню залезь. Падла невесна. И что же это такое, чем далее живешь, тем все холоднее и холоднее. Ну, чаго прыйшоў? Ні чаркі, ні грошай ты тут не атрымаеш. Мне б хлеб соковалочек. Я уже и забылся, коли ел. Дай чего-нибудь покусать, я пойду. Где господар? Навошта ён табе? Я книжку его читал. Што ты кажаш? Не ўжо ў бібліятэку хадзіў. У киоску купил. Подзвіг. Для меня подвиг. Ну што, па аўтограф прыйшоў? Поесть. Еш. А хлеба? Колькі ты не еўшы? Ну, недзе тыдзень, дай хлеба. З галадухі скруціць абаранкам. З'еш супу спачатку, потым хлеба дам. Трымай. Господи, боже мой. 20 век. Ты як жабрак ходишь, побираешься. Не соромно? Не. Ну, чему до дома не едешь? А меня там не шагают. Слухай, а чему тебя не заберут? Куды? Ну, спецлячебницу. Лешер же. А у меня коллективу нема. Туды коллектив путевку дае. Да я и сам лечився добра хвотна. А все одно починав пить. На серце, коли довго не п'ю, такая пустеча. Такі боль, страх нейкий. Не боль. А нуда тягуча, якая смокча. Ну, а сегодня цвярозы? Коли б я был под мухой, хіба б не хотелось ести. Коли выпьешь, ничего не хочется. У меня нервов не хапае довго цвярозым быть. Вельмі шмат про что думать пачинаю. От зрабіць бы что-небудзь у галаве, каб усяго, што ёсць, не бачыў, каб усяго, што лішняга не разумеў, каб менш думаў, а больш адчуваў. Людзі ўжо столькі навыдумлялі, столькі павынаходзілі, у самай разумнай галаве не змесціцца. А хіба яны сталі да гэтага лепшымі, дабрэйшымі? Истинно холодно жить на свете, вось и подогреваем душу силухой. Няўжо ва ўсіх, хто п'е, галава забіта гэткім? Да не, мабыць, не во всех. Але все адчуваюць, что не так живут, тому и глушаць. Зараз котлет принесу. А може и выпить дасі? У гэтым доме не п'юць. Музея не хата. Да где ж господар? Ён хутка прыйдзе. Сюжетик ему хочу загнать. Рубли за 3. Есть у нас в новом микрорайоне припынок. Безымянный называется. И вось насупраць гэтага припынку жил кандидат навук. Лауреат нават по медицине. Сам кандидат, сам лауреат и сам же хворы на эту хворобу. Ну, коли цукру сюды полно. Дыабет? Во-во, дыабет. И вось рабіў аднойчы гэты лаўрэат у сваёй кватэры рамонт. Апрануў нейкі задрыпаны піджачок, стаптаныя чаравікі. І ў такім выглядзе ханыга ханыгай. І не пераапрануўшыся, выбег за нечым у магазин со сваім дыябетам. Толькі да прыпынку дайшоў, тут яно і схапіла. Ледзьве да лавачкі дабраўся, прысеў, потым прылёг і ку-ку. Паднялі яго праз 7 гадзін ужо задубелага. За 7 гадзін ніводзін чалавек не падышоў. Сам лаўрэат вінаваты. Ідзеш у магазин, апрані гальштук, медальку сваю начапі. А то ці мала хто валяецца. Ну, няўжо гэта гісторыя 3 рублёў не каштуе? Даражэй. Намного.
Хадзіў я на гэта безымянны. Пасядзеў на лаварцы, дзе кандыдат медыцынскіх навук Богу душу аддаў. Сяджу, аўтобусы ад'язджаюць, пад'язджаюць, а я людзей лічу. 200 чалавек налічыў за 1 гадзіну. 200 на 7. Падумаць страшна. І все яго бачылі. Ну дай хоць рубель за расказ, а ён няхай паспрабуе казку напісаць. Я ведаю, куды пойдзе гэты рубель. А табе якая справа? Я цябе шкадую. О, яна мяне шкадуе. Не трэба мяне шкадаваць. Я за гэты месяц нібыта ў чыстай крыніцы памылася. Дзякуючы гэтаму чалавеку. Ды ёлкіна мать, ды што ж ён за чалавек, гэты ваш казачны? А вось ён хутка прыйдзе, убачыш. Ад яго нібы промні цеплыні ідуць. Вось ты не бачыў яго ніколі, а ўжо не такі, як быў раней. Не, я такі, я такі. У тваіх вачах боль з'явіўся. А што ты хочаш? Цэлы тыдзень хварэў, не мог зарабіць, а не зарабіўшы не вып'еш. Таму і боль. А вось твайму казачніку я не веру. Твоя справа. Ну от злость мяне разбірае. Ну маеш ты машыну, жывеш утульна, едзеш і едь. Ляжыць чалавек, не твоя справа, ёсць каму падымаць, падымуць. Дык не, спыняецца, цягне ў машыну, дадому везе. Зірніце, якія добры, ніхто не падняў п'янтоса, а я паспачуваў, я в ім чалавека бачу. Ну так і ёсць, апошняе ж ты сказаў правільна. Ды паказуха всё гэта. Маральны капітал, які заўсёды можна размяняць на звычайныя рублі і капейкі. А навошта сам ездзіў на гэты прыпынак? Навошта лічыў людзей? А каб ведаць, колькі чалавек да мяне змогуць не падысці. Ну а сам падышоў бы? Не, ты што, не падышоў бы. Цвярозы не падышоў бы. А выпіўшы, калі я вып'ю, я всіх люблю, мне всіх шкада. А ведаеш, ён бы сам, калі б яго можна было паліць жывой вадой, падняць і прывесці на гэты прыпынак лаўрэата гэтага, ён бы сам да сябе не падышоў, ад галаву дую асцегшы, не падышоў бы. Да самога сябе падышоў бы. Ну, да іншага, да мяне, напрыклад. Калі ў чалавека баляць чужыя раны, ён падыдзе, запытае і дапаможа. Дык 1000 ж чалавек прайшло і ніводзін не дапамог. Аслеплі, аглухлі. Душу свой закармілі так, што нармальныя чалавечыя пачуцці толькі ў п'яным выглядзе вырываюцца. А ще галдять, чаму п'єте? Тому що вельми цвярозами стали. А чоловіку хоч на хвилиночку жалосливым, добрым побыть хочется. Ты не занадто шмат у тебе претензий до людей, а? Да гэта ж да сябе так само. Меня душа тлушчам заплыла, вось п'ю і за гэтага і п'ю. Была у меня сестрычка, молодшая Настулька. Купаться пошла, утопилась бедолага малая. Маці волосы на голове рве. Батька щебел. А я стою, хочу заплакать. Сестра ж родная, стою и не могу. Не шкода мне ее было, разумеешь. Ляжит сестричка у труне, а у меня такие думки. Ну, я на 16 отжила. У 60, ему трохи позднее я лягу в гэты пенал. Дык якая розница? Дык яна ж прожила свое карасенькое жыццё схвалявана. Толькі чысціню во всім бачила, а я в уню бруді купаюся, вже тады піў. Хто з нас болей вигадав? Цвярозы, правда, быў. На поминках выпіў, заплакаў. Зірнуў за окно. Сонейка чырвоная на лес садится, а Настулька гэтага не ўбачыць. Ад першага кахання плакаць не будзе. И поцелунка не будзе, и вяселля не будзе, холод, цішыня, небыццё. Ёлкіна мать, такі жаль сціснуў сэрца. Ледзь адкачалі, але гэта ж я п'яны быў, прачнуўся, сорамна стала. Сорамна, чаму, перад кім? Бяда наша, Аліна, што мы слёз сваіх, шчырых слоў, чысціні сваёй сароміцца сталі. І з чаго ж гэта пачалося? Калі? Я забылася, як тебе завуць. Прабач. Буслай. Светлае мне прозвішча ад буслоў, птушак зямлі нашай, птушак шчасця. Як завуць? Андрэем. Ты хворы, Андрейка. Душа у цябе хворая. Вось
Вось ён хутка прыйдзе, ты раскажы яму ўсё. Ён правядзе твою душу ў раўнавагу. Да яна мяне ў раўнавазе, як вада ў балоце. Ды што ён можа зрабіць, хіба казачку напісаць? Не замкнёна, заходзьце. З'яўляецца Красоўскі. Гадоў 45. Лысаваты, спартыўнага тыпу мужчына. Трымаецца трошкі нахабна, але толькі трошкі. Пра такіх кажуць упэўнены ў сабе, але не самаўпэўнены. Вітаю вас. Здоров, брат. Добрый день. Вось так стой и не вырушися. Я повинен запомнить тебе занувший в руках у квартиры чужого мужчины. Ха, непраўдальна, якое гармоничное сполучение. Прыгожая жанчына и брудная аноча. А якая поза. Плакать хочется. Так, ну а гэта значит новый круг сяброў. Красовский, кандидат наук. Буслай, алкоголик. А значит, вы сябр гэтага дома? Не, я подъездью зашел. Голодный я. Ну так, зразумела. Так сказать, пожаловали на званый обед. А чаго ты? Что я? Придурка себе корчишь. О, я адчуваю, у вас было цяжкае юнацтва. У мяне все жыццё цяжкае. Ну, хопіць блазнаваць, Красовскі істэрыкі не будзе. Ба, Алина, ты подлячила нервы. Душу я падлячыла. Ну, гэта бадай одно и то Ну, же. не блазну, не сумна і брыдка, чаго прыйшоў? Так не по парадку. Спачатку пытаюцца, як ты мяне знайшоў, а ўжо потым... Все роўна, чаго табе трэба. Ну, при наших с тобой юридичных и фактичных адносінах У нас пытанне... ніякіх адносін ужо няма, да і не было, калі не лічыць пасцелі. Послушайте, шановны, я у некаторой ступені муж гэтай легкадумнай жанчыны і хацеў бы пагутарыць з ёй, так сказать, канфідэнцыйна. Ён нікуды не пойдзе. Не забывайся, гэта чужая кватэра, ён прыйшоў не да мяне. Але мяркуючы па-анучы, ты у некаторой ступені таксама гаспадыня, ці толькі прыбіральшчыца? Ты здагадаўся, толькі прыбіральшчыца. Бруд знішчаю. Не, калі трэба, дык я Не тады... трэба. І ўсё ж, шановны, вось вам, калі ласка, траячка. Сходите ў кіно і пачастуйце мороженое. Красовскі, ну не будь жа ты быдлом! Пазнаю ранейшую экспрэсію. Прабач. Што? Прабач. От кино в день спать хочется. А мороженое гланды у меня, зразумеў, гланды. Ну тады шкодна крычаць. Я слухаю цябе. Ну добра, я спадзяюся, пры сведках наша размова не набудзе, так сказать, экстрэмальнага характару. Я думаю, ты ведаеш, што я прыйшоў сюды не з-за бяссільнай злобы ці рэўнасці. Я ведаю. Далей. Разумееш, даражэнька, у мяне шмат сяброў, мне надакучыла кожнаму тлумачыць, дзе ты і што з табой. Драздовскую, напрыклад, я сказаў, што ты ў Саратаве ля ложка паміраючай цёткі. Антону Кирилловичу сказаў, што ты ў Ялце нервы лечыш. Але ты тут, у горадзе, і я чуў, што нават працуеш. Так, працую. Цікава, на якой, так сказаць, ніве? У дзіцячым садіку. Што, выхавацелькай? Нянькай. Звалететь можно. Там горшки, тут брудная ночь. Видать, в тебе нечто генное. Цікаво, кім был твой батька? Гэткай жывучонай сволачу, як і ты. Алина! Что? Алиночка, хопіць шизовать. Сядай в машину, поедем до дому. Вечером закатимся до Гарухина. Ён абараніў докторскую. Ну? Я з ім спала. З кім конкретно? Што, з гэтым растрыгам ці з дзеячам літаратуры, які прыгрэў? З Гарухіным. З Гарухіным, з тваім сябрам. Толькі не трэба. Не трэба, Красоўскі, рабіць выгляд, што цябе гэта хвалю, или гэта табе не было вядома, не трэба. Ну так, я цябе споведзі ніколі не патрабаваў. А дрэнна. Вельмі дрэнна.
Кожному чоловіку потрібна сповідь, як тепло, як вода, як хліб. Ба, який натхненный выгляд. Просто Сара Бернар плакать хочется. Поплач. Так я соромлюсь сторонних. А кто такая Бернар? А это великая актриса. А чему Сара? Тому что не Фрося! Стоп. Так. Алиночка, ну, хопить, поехали. Ну? Скажи, Красовский, у тебя коли-нибудь болела душа? Алиночка, пойдем. Я прошу тебя. Ты что, у гэтага казачніка, можа, брала грошы? Так мы пакінем их тут, на столе. Я никуда не поеду. Табе откажи, психопатка, чего тебе не хапала? Тепла, человечности, веры. Надеи и любви. Надеи и любви. Ведаешь, кто ты? Ты злочинца. Так, ты злочинца. Ты з мяне живого чоловіка зробив реч. Пригоженькую, зручную реч, яка зредку була тобі потрібна зредку. А коли яна тобі надокучувала, ти її, не зміргнувшим оком, сплавляв своїм сябрам, кабы яны ёю користались. Я жонкою твоєю лишилася, як я витримала усі годи серед бруду і цинізму. Вы не живые, вы мертвяки. Так вы мертвяки, вы живете, як статок живет. Принципы пристойности у вас только знешне, а внутри у вас... Ухопить! Коли он затягнул тебе у ложек, не треба свой грех перекладать на інших. Так это я зробив з тою мокрі згоди, мой милий. Так же, як і ти з його Льолечкою. Ну, братки, вы живете, елки на Заткнись и ты, чуешь? А ти не кричи на його, не кричи. Я не горше за тебе імені, може лепі нават. Так, добро. Мы благие, мы аморальные, мы циничные. А ты сама? Ну, конечно, ты такая чистенькая. Як у тебя отрымалась с Горухиным? А я не ведаю, Красовский. Напевно, просто. Вельми просто. Хотела стать такой же, як и вы. Ну, замуж же я за тебя здолела выйти. Здолела жить, як покайовая баллонка с блакитным бантиком на шее. Не, я думала, долго покутывать не буду. Душа прямая бруд. Гэтак же легкая, як и святость. Анемея и все. Помре, иначе кажучи. Я и старалася, Красовский, все зрабіць для гэтага. Вельми уже тяжко жить живой душой. Алиночка, дорожейка, пойдем, я прошу. Я старалася напиваться, не звертать ни на что уваги. С Горухиным звязалася, але ты ведаешь, у меня ничего не атрымлівалось. И вось аднойчы ехала я от гэтага сябра сям'і, у электрычцы ехала, пусты вагон, ехала, плакала, и вось тут падыходзіць ён. Зірнуў на мяне, толькі зірнуў. А мяне бы хваліць цеплыні, спагады, жаласці абдало. Я ад гэтага позірку паднялася і все рассказала ему. Про сябе, про Горухина, про цябе доўга рассказывал до самого города. Ён выслухаў мяне і кажа: ты ж проститутка. Просто так. Як быццам у мяне прыгожыя валасы. Сказаў і у вочы глядзіць, а ты ведаеш, мне ад гэтых слоў адразу лягчэй стала. Менавіта гэтыя словы мне павінен быў нехта сказаць. Менавіта гэтыя. Ён сышоў, я пайшла вслед. Бездомные сучки заўсёды гаспадара шукаюць. Красовский, так як ты абражаў мяне раней, мяне ўжо ніхто ніколі абразіць не зможа. Ну, добра, далей. Далей нічога не было. Ён прывёў мяне дамоў, супакоіў, напаіў чаем, паклаў спаць. Побач. Тут не тыя,
Для гэтага чалавека жыццё і ўсё лепшае, што звязана з ім, святасць. Чытаў я прымітыўныя казачкі гэтага святога пісакі, бездарнасць. Усе кнігарні завалены яго шэренькімі шэдэўрамі, ніхто не купляе, ніхто не чытае. Ніхто не заўважыў, як у пакой увайшоў драгун. Але вы ўсё ж таки, здаецца, прачыталі? Ну а як жа? Павінен я ведаць, што крэмзае чалавек, які спіць з маёй жонкай. Раней, наколькі мне вядома, гэта вас чамусьці не цікавіла. Ведаеце што? І раней, і цяпер я ніколі нікому не дараваў абразы. Саша, драгун, не трэба. Я прашу цябе, не трэба, не чапай яго. Ідзіце. Я не кажу вон, таму што гэта не моя кватэра. Ідзіце. Тое, што вы згубілі, немагчыма вярнуць ні аплювухай, ні пагрозамі, ні прыгожымі словамі. Што выходзіць, вы не пісьменнік? Памылка атрымалася. Я прыношу свае прабачэнні. Прабачце спачатку самому сабе. Астатнія нам даруюць. Паслухайце, што гэта тут у вас, а? Ну, чаго вы так глядзіце? Ну, нічога, я гэту вашу секту разганю. Я вам пакажу споведзі, я вам пакажу душэўныя размовы. Так, а ну, збірайся і пойдзем зараз жа. Чуеш, калі ты зараз жа не пойдзеш, у твайго казачніка будуць зямныя непрыемнасці. Ну, пойдзеш? Я пытаюся апошні раз. Пойдзеш? Так, ну, добра. Христосікі припадочныя. Я вас заволоку на Голгофу. Ды где ж ваш гаспадар? Ён хутка прыйдзе. Зноў вёска, хата старых буслаев. Маці стаіць на коленях перед пустым кутом. Каб тебе червени не ели на этом свете. Каб на твоей могилце трава не росла. Каб тебе ни небо, ни земля не приняли николи. Даруй, Божухна, николи никого не проклинала. Не могу. Як же ты дозволил, каб нейкі Ірод, нечыстик паганы придумаў гэтае зелье, гэтую поскудь паганую, на смерць, на здзек людзям. Усё ж на зямельцы на радасць створана. Сонейка светіць, радуйцеся. Дождик земельку мые, радуйцеся. Траўка, кветачкі растуць, радуйцеся, людзі. Хто ж гэта пітво придумаў, каб яму сваёй крывёй апрагчыся? Ах, сынок мой, ці дзеля таго ж я цябе нарадзіла, каб ты такую нелюдскую смерць прыняў праз гэту атруту пякучую. Уваходзіць Ніна, былая жонка Андрэя Буслая. Добрый день, тетка Марусь. Для тебе, можа, і добре. Чаго прыйшла? Што табе трэба? Дядька не прыехаў яшчэ. Ну што? Дачакалася?
Вольная, як птушка теперь. Радуйся. Так, мне только и радоваться. Придумать не могу. Где, у чым, пиратки мне так согрошила, что 5-й год гэткі цяжар, гэткую пакуту несу на своих плечах. Это у тебя тяжар. У тебе покута. Ты ж его на той свет отправила. Ты адраклась ад яго да Міколы збегла. Сам на сам з бедой покинула. Сына, кровинку ад яго добрала. Вы уже что заўгодна кажите, хоть у твар плюньте, мне цяжэй не будзе. Я ледзь не померла сёння ночью, калі позвоню участковый з цыбулек. Нейкае здранцвенне найшло холод по ўсім целе. Нібы замерзла разом з ім у Дубровінску. Ой, а можа, гэта не ён там, а? Ай, тетушка, милая, я ж кахаю его. Мертвых заўсёды любяць. А яму живому твоя любоў патрэбна была. Ды што там любоў? Хоць бы дапамога якая. Чым? Чым я могла дапамагчы? Не кідаць аднаго. Волі вам багата далі. Я б вас, круцёлак гэткіх, што ад жывых мужоў бегаеце пад суд. Ды пад суд. Спакон веку такога безладдзя не было. 4 сходятся, 8 разыходзяцца. А каб і мы так, каб нашы бацькі так, што тады? Перавёўся б род людскі. Я з ім 5 гадоў мучылася. А я со сваім 50 мучаюся. Ты што ж думаеш, у нас толькі купальскія кветачкі былі? Усё было. Я церпела, ён церпеў. Жыццё гэта не цукерачка, гэта жыццё. А вы ад жыцця толькі салодкае хочаце. А хто ж горкае есці будзе? І я б церпела. Церпела б. Каб яго якая бяда напаткала. Я б яго, як дзіця малое, з лыжачкі карміла. Кожную праніцу слязьмі абмывала і была б шчаслівая. Ну, ад такога. Ён жа на чалавека стаў непадобны. А зызлы, вочы пустыя, начамі зубамі скаргатаў, а днём хадзіў, як пабіты сабака. Я ж вінавата, мяне праклінаць. Эх, тётухна, я ж усё рабіла, усё, што магла, ласкі жаночай пазбаўляла. Ён усё роўна піў. Гэта поскудзь усё можа замяніць. Жонку, сына, маці, будучыню, сэнс жыцця. Я ж і з цвярозамі размаўляла, і упрошвала, і пагражала, і зразумець старалася. А ён жа толькі адно: страшна мне, Ніна, не разумею, чаму, але страшна. Як было жыць далей? Цярпець, пакутаваць, як вы кажаце? У мяне адно жыццё, цётка, адно. Я хачу жыць, хачу радавацца, хачу абдымаць здаровага цвярозага мужчыну. За мае пакуты і слёзы ніхто мне не заплоціць. Вы за кожнае добрае слоўца хочаце па ведамасці атрымаць, як пенсію. А я сваё жыццё бесплатна пражыла. І гэтак жа бесплатна працавала. У вайну з холаду, голаду бесплатна ў партызанах гібела. Хто ведае, ці заплаціць мне хто-небудзь дзе за ўсё? Ці дасць мне гэтую самую плату, якую я не чакаю, на якую не спадзяюся. Уваходзіць Фядос Шаргаеў, аднагодак Андрэя. Нязграбны, запухлым тварам, заўсёды нейкі ўрачыста ўсхваляваны. Стан яго зразумець цяжка. Нешта сярэдняе паміж лёгкай пахмелкай і хранічным пахмеллем. От, прийшов, серце, так сказати, привело. Прийшов, значить, засвідчить і поспочувати. Ми з Андреєм сябри були, неразлучні. У лапту разом резали, із уроків разом витікали. Тепер мені тяжко, горе гризе моє серце, як свиня репу. Ой, каб не болела голова, так заплакав би. Что ты там плетешь, боудила драўляная?
адчуваю. Мне каля магазина все рассказали. Так что, коли трэба могилку выкопать, я тут. Дело, конечно, ну, не веселое. Але для Андрея Шаргай что хочет зробить. Для Андрея я сам у труну залезу, бо человек он был с шариками в голове и с болем у сердце. Прилетел Крумкач на здобычу. Сыну моему собрался могилу копать, каб тебе в муравейник закопали. А мог это и не Андрейка зусим, а ты ему могилку. Ну, коли не Андрейка, так я її знавку закопаю. А викопати, тетка, треба. Треба. Ну, примка є така, коли викопаєш, бицем смерті, ти кукиш покажеш. А коли дасть Бог не Андрей, так я її знавку закопаю. Я для Андрея що хочеш зроблю. На халтуры собрался поганая твоя душа. Не помянуть сябрука пришел, а на зизюкаться до иковки. Не за этого, тетка, ты мне стрэмку в сердце не загоняй. Шаргай, може, розум пропів, може, здоров'я пропів, але сумление. Я наогул могу на поминки не пойти, а могилку выкопаю. О, скажи только, где? Побач с настулькой там ті каля деда с бабой. Вон, Ирод. Вон, Ирод, я тебе выкопаю. Я не крыўдую. Я разумею. Гора. Земля теперь мерзлая. Там ломом дебсі треба. Там работы шмат, а у меня руки трасутся. А одну 100-грамовочку, а? Ті 2 рублики на червоний, я все зроблю, як має бути. Ямочку акуратненько, сніг отгарну, каб вода не замочила. Вот так, все, як має бути. Вон, Ирод. Я ж не за гроші, я каб засвідчити, тому що руки трасуться, а там ломом дебсі треба. На тебе троячку, иди отсюда, мародер. Ну, я мой мародер, але за Андреєва сябра я замуж не виходив. Я тільки 2 рублики на червоний, а решту я принесу. Иди копай, иди. Ты ему 2 годы тому назад уже ямину выкопал, коли спаивал его штодня у столовцы. Помилочка, тетка, частовал ён меня. Не я, с моими заработками, так воробья не почастуешь. Ты ему 2 годы тому назад и ямину выкопал, и труну подрихтовал, и кашулю пошил на смерть, иди. Как ты с головы вышел, иди. И ее бери с собой, ей надо поможет. А приди ее кобели, я его отправлю на кладище, ямину себе в руку копать. Идите, поховайте человека. Якет матери от своей отвернулся, а сирот вас притолку не знайшов. Ож я не кривдую, я розумію. Горе. За что вы так со мной? Я ж за ему след могу пойти. А Ригорка, сыночек наш. Не треба так со мной, тетка. Я, може, і виновата перед вами, все равно не треба. Я за гэтыя годы столькі пережила. Ворогу грех пожидать. Думала, з Миколом мне буде добре. Кахав же меня со школы. А мне это каханне горше за покарання. Я і цяпер вашего Андрея люблю. Микола это все бачит, все разумее. И он со мной так само напакутывался. Ніколи його не кохала, не кохаю, кохать не змогу. Да, Андрей, моє серце прив'язано. Не треба так со мною, теточка. Не треба. А ти заплач. Заплач. А то зараз сльози твої у серце уливаються.
А гэта не дай ты Бог, не дай ты Бог. Нельга мне плакаць. Зараз Мікола прыйдзе. Не хачу, каб на яго сэрца мае слёзы капалі. Хай лепш ужо на маё. Приехали. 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 Господи. Господи. Пронеси и помилуй. Зраби так, каб гэта быў не ён. Толькі не ён. Забереш ты маё жыццё, а яго пакінеш. Навошта я тады жыла, за жыццё чаплялася? Рабіла ўсё, што толькі магла рабіць. Ах! Мне ж сорамна паміраць будзе, коласам пустым у зямлю ложыцца. Ну, что? Ён ці не? Ён. Ты сам бачыў. Бачыў. Сказали з Новага года под сугробам каля дарогі. Мразы тады былі лютыя. Да яшчэ і з завірухай. Адпачыць лёг. Вось і адпачывае. І бутэлька ў кішэні недапітая. Размерзлася. Не попіў усю. А ой, пашпарт. У сельсавет трэба знесці. Не, Господи. Не, Господи. Нема тебя на свете. Что хочешь со мной раби, а нема тебе на свете. Ці дуже страшны. Гэтулькі пролежаць под снегом. Павопрацца толькі і пазнаў. Ну вось тут жа ў сельмагу паліто куплялі. Во-во, Ніна яшчэ купляла. Да і пашпарт. Маруся. Маруся, дай які грошай. Труну абяцалі у горадзе дастаць. Ай, сынок, сынок. Грэх які. Раней за бацькоў. Смерць прымаць. Ай, Иди до дома, Нина. Я тут застанусь. Може, дапамагчы, што трэба. Ну, як хочешь. А Рыгорка где? Да маці завела. Микола? Что? Микола, ты со мной съездишь. Навошта? Ну, не з милицией же мне его грузить. Добре. Маруся, а ты сходи до кого-нибудь, каб могилку выкопали. Слева одна стычки. Ну, уже с дедами мы ляжем. Шаргай уже нанялся. Шаргай. Ну, шаргай, так шаргай. Дело такое.
Старая вздыхнула, вытерла слезы. Спокойно и урочисто пачала рыхтаваць хату да хаўтур. Яна достала 2 чорныя хусцінкі, завесила люстэрка, падышла да ходзікаў і спыніла маятнік. На канале «Культура» гучалі першая і другая часткі радыёверсіі спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Парог» па аднайменнай п'есе Алексея Дударова. Нагадаю, над пастаноўкай працавалі рэжысёр, народны артыст Беларусі Валерый Раеўскі, кампазітар Сергей Картэс, выканаўцы роляў, вядучы, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў, Буслай, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан, Аліна, актрыса Галіна Фёдорова, Красоўскі, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Георгій Маляўскі, Драгун, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Геннадзь Давыдька, маці Буслая, народная артыстка СССР Галіна Макарова, бацька Буслая, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Барыс Уладамірскі, Мікалай, народны артыст Беларусі Валерый Філатаў, Ніна, заслужаны артыстка Рэспублікі Беларусь Галіна Бальчэўская, Шаргаеў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Кудрэвіч. Над радыёзапісам працавалі рэдактар Уладзімір Мехаў, рэжысёр, заслужаны работнік культуры Рэспублікі Беларусь Соф'я Гурыч, гукарэжысёр Уладзімір Назараў, гукааператары Соф'я Бязлюдова і Тацяна Сідарова. Год запісу 1986. Радыётэатр. Лепшае. Вітаем вас, дарагія слухачы, на канале «Культура». Кампанію на бліжэйшыя 1,5 гадзіны вам складуць гукарэжысёр Настасья Казакова, вядучы Владзімір Трапянок, а таксама лепшыя запісы з фондаў радыё, якое ў лістападзе адзначаць 95-годдзя. У верасні 100-гадовы юбілей святкуе найстарэйшы тэатр нашай краіны імя Янкі Купалы. І менавіта да гэтых 2 прыгожых дат мы прымяркоўваем выпускі нашай перадачы. Тыдзень таму мы пачалі слухаць радыёверсію спектакля «Парог» па аднайменнай п'есе драматурга, лаўрэата дзяржаўнай прэміі СССР, заслужанага дзеяча мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Алексея Дударова. На мінулым тыдні аўтар адзначыў 70-годдзя. І сённяшнюю перадачу прысвячаем яшчэ юбілею Алексея Ануфрыевіча. Спектакль «Парог» на купалаўскай сцэне паставіў народны артыст Беларусі Валерый Раеўскі. Для многіх пакаленняў радыёслухачоў яго зафіксавала творчая каманда на чале з рэжысёрам, заслужаным работнікам культуры Рэспублікі Беларусь, лаўрэатам дзяржаўнай прэміі Беларусі Соф'яй Гурыч у 1986 годзе. З тае пары твор перыядычна гучыць у нашым эфіры і далучае слухачоў да сэнсавай напоўненасці, ідэй драматурга, а таксама да майстэрства артыстаў, задзейнічаных у запісе. Называю склад выканаўцаў. Вядучы, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў, Буслай, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан, бацька Буслая, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Барыс Уладамірскі, маці Буслая, народная артыстка СССР Галіна Макарова, Ніна, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Галіна Бальчэўская, Мікалай, народны артыст Беларусі Валерый Філатаў, Шаргаеў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Кудрэвіч, Драгун, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Геннадзь Давыдька, міліцыянер, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Мацвей Федароўскі, Рыгорка, актрыса Зінаіда Паўлоўская.
Менавіта гэты артысты сыгралі ў трэцяй частцы радыётвора, якую мы прапануем вам сёння. Дзве ранейшыя пераслухоўвайце, калі ласка, на нашым сайце www.radiokultura.by. Хата буслаев. Усё по-ранейшаму. Радыё маўчыць, ходзікі стаяць, на люстэрку чорныя хусцінкі. На сцяне з чорнай стужкай партрэт Андрэя Буслая. Пасярэдзіне стол. На ім хлеб, салёныя агуркі, сала, малако, шклянкі. З могілак вяртаюцца маці, бацька, Ніна, Мікола. Распранаюцца, маўчаць. Будем сядать, га? Пачакаем крыху. Бульбу поставила. Пакуль зварится, шаргай могилку поправить. Боже літасці. За что? Тихо. На кладище отплакала, голосила, а тут нема чего. Тут поминать треба. А Рыгорка где? Да маці завела. Замерз на кладище. Мам, надень шапочку. Мороз за ушки кусае. Да что ему тут робить? Як гэта што? Ён жа бацька ему. Тихо. І каб на чужое прозвище мне его не пераписывали, чуете? А то ў суд завалачем. Не запишем. Только яму ўсё одно. Андрэйчым расціць, Мікалайчым. Нам не ўсё одно. Не запомніць ён нічога. Запамінаць не было чаго. Хіба што кладішша, калі мароз за ушкі кусаў. Может, дапамагчы што тётку Маруся? Ты уже дапамагла. Тёточка. Змолкните, об никто не гугу. Молчкой поминать будем без слов. Сапраўды, што И гаварыць? ты молчи. Да буду, што ж мне яшчэ рабіць? Коля. Все. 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 Нехай он нам и дитятку своему снится, сябр наш, так сказать, муж и батька. Честь от усіх добрых людей и от батьковских костей. Не, от дядовских костей. А я у сборку верболозы усек, колянох ему посадил. Сонька пригреє, котики пойдут. Хай в теньку лежит наш Андрейка дорогий. Сядем. Нина, Микола. Ну, чего вы надзьмулись один на одно як? У гонар памяти. Коля. Сядайте. Да не побач. Побач сядайте. Ничего. И он не покрывдится. Нема за что. Неси, Маруся. Не зварилася яшчэ. Горелку неси. А яе нема. Я ж куплял. Вылила и бутельки об угол побила. Ёлки-моталки. Уже ж магазин зачиненный. Это что, поминки без горелки? Мы ж голодные будем. Это ж грех, тетка, грех. А, признался. Поганая твоя душа. Не помянуть сябрука пришел, а назюзюкаться до иковки. И не за гэтага я могу зусім. О, зусім. Коли захочу. Только я не китаец, ёлки-моталки, и не ёх индийский, как сябра, за кем разом на одной партии сидели с Радоем поминать. Дядька Митик, позычь мне 5, а я у цибульки с лётой так пляшку куплю.
А я тебе ее на голове разобью. Ты ж уже сам с чертом под ручку ходишь. Тебе ж самому, черт, ты лозатый, смерти в очи глядеть. Назюзюкался. Я не кривдую. Я розумію. Горе. Пойду у мать, а пошли трояк выпрошу и на могилце его помяну под крыжем. Сядь. Не, коли так, так нехай уже так. Сядь, я сказал. Сядай. И ты сядай, Маруся. Не в этом справа. Наливай, Микола. Не в этом справа. Дяровка не виноватая, коли человек петлю з яе для своих шеи зробить, и горелка не виноватая. А хто ж виноваты? Не ведаю. Ночами не сплю, все думаю, что с нами, с душами нашими. Откуль гэта пустэча, якую заливать трэба. А думах, дядька, от гора. От гора не пьют, от гора плачуть. Значить, ад радости. От радости и так хорошо. Пьють, коли ни гора, ни радости. Коли Бог душу покидає. А чим його заміниш? Наливай, Микола. О, хочу тост сказать. Ошалел уже. Мы собрались тут, родные, близкие, сябры, так сказать, как Замолчи. помянуть нашего дорогого. Дядька, хай он мовчки п'є. А я хочу как по форме. Седай ты уже. Не словами поминать треба, а думками. Много людей говорить почали. Ой, много. Давайте. А ты, Микола? Не могу. Ни слов, ни думок нема. Не крыўдуйте. Ты ж зиму все детинство на печи просидел. А теперь ока жонкой з ягоною спишь. И слова доброго про его не знойдется. Тихо. Говори. Говори, Микола. Живи долго, дядька Митик. Але вось калі мне даведется тебе поминать. Доведется, где ты денешься, не хапала копья и тебе поминал. Дык вось калі даведется, я плакать буду, як по родному батьку не плакал. Потому что ты, дзеля мяне, чужого человека, некалі на злачынство пайшоў. Памятаешь? Не памятаю. Город у нас одразу после войны вымок. Корову Перун забил, батька хвор лежить. Я с голоду пухну, мать от гора вешаться хотела. И вось тады ты, паўмеха зерня с колгасного свирну принес нам на хлеб. Ты до дому ніколі зерня не носил, а нам принес. Ты же ведал, что у тыя часы за гэтае горкае зерня могло тебе быть. Маці хлеба напекла, 3 боханы. Толькі з печы достала мне лусту, отрезала, я его гарачым меў губы апекаючы. З таго часа мне кожны кавалчык хлеба іх апекае. Я не толькі памяну тебя словом, думкой, але детям своим, калі яны у меня будуць, я загадаю молиться за тебя, за той гарачы хлеб. А я не образок, молиться не трэба, и потым не памятаю я. Я памятаю. Ну а про Андрея няма. Няма у меня доброй думки про его. Что мне его добрым словом вспомнить, что Возия у меня добрал? Коля. А добрал просто так. И она ж непотребна ему была. Пригожа, значит, мое. Вспоминать за то, что мучил я гэтулькі год. За то, что сына теперь я его расшу, кормлю и сердце свое любить примушаю.
За то, что вам только город принес, я не могу. Выйти вон, анархист! Куда? Про небожчика так. А як яшчэ? Только добрая. Чаму? Заведенка такая. По форме. Памерці гэта ўсе паміраюць. Медалёў за гэта не даюць. Молчи ты. Про твоего сына на поминках, да такое, а ты... Чего ж ты сюда пришел, коли у тебя такое на сердце? Чего ты пришел сюда, коли у тебя на сердце такое? Гора ваша разом с вами выпить. Кватэра Максима Пакутовича. Вечер. Драгун сядзіць адзін каля акна. З'яўляецца буслай. Здоров, брат. Прывітанне. Як жыццё? Як у казцы. Гадзіну таму вешаўся. Што? 100. Вяроўку ў кацельны закруг, другі канец на шыю, з катла вниз. З глузду з'ехаць? Ага, круг разом з цагліны са сцяны выскачыў, як гваздане па патыліцы. Ну і будуюць ёлкі на мать, павесіцца немагчыма. Ну, что сказать? Идиот и все. Сядай. Сядай, есть хочешь? Дай выпить. Есть хочешь? Идите вы к чертовой матери со своей спагадой. Что ж вы со мной зрабілі? Меня ж ужо гарэлка не бярэ. Дзе гаспадар? Ён хутка прыйдзе, ты сядай. Хто ж ён такі? Я ж пасля той проклятой ночи як под гипнозом хожу. Ты ведаеш, што ён сказаў? Чалавечая душа крыніца, з яе чэрпаць павінны. Калі не чэрпаюць, хоць малюсенькая ручаінка павінна вылівацца. А з маёй нічога не вылівалася. 40 год хутка. Выйсці толькі на плошчу, задраць галаву да месяца і завыць. 10 гадоў адно толькі чуў: кінь піць, не губі сябе, ты на чалавека не падобны. А ён за всю ноч, што мы з ім гаварылі, ніводнага разу не сказаў, каб я кінуў піць. Ну, казачнік, ну, дед Міхет, чаму ён казкі піша? Чаму менавіта казкі? Ну, тому что казки патрэбны людям, казки, песни. А я все свое жыццё заробкамі займаўся. Каб дом быў, гарнітур, котлеты 3 разы на тыдзень. І вось дом ёсць. Гарнітур купіў, котлеты жрэм. Што далей? Машину? Можна і было машину. А далей? Дачу? У вёсцы живем, дача не патрэбна. Все, приехали, выпрагайце коні, наливайте чарки. І наліваў, каб ён згарэў, твой казачнік. Ну, на якога чорта ён падабраў мяне тады на дарозе? Што ж мне рабіць? Спачатку ўсё пачынаць. Што зробіш, калі раней не атрымалася? Вінаваціць няма каго. Значит, я во всем виноваты? Один я? Брэшаш. Я тебе гэта докажу. Слухай, ты... Сядь. Вот выхоўваюць нас, рыхтуюць да жыццёвых цяжкасцяў і перашкод. Так? Так. А дзе яны цяпер гэтай цяжкасці? Абжорства. Нас не да гэтага трэба рыхтаваць. Жыццё дасць па зубах раз, другі. Сам навучыся, дзе галаву прыгнуць, а дзе зубы сціснуць, не здохнеш. А вось да лёгкага жыцця, да таго, калі ўсё само аплыве в рукі, да гэтага ніхто не рыхтуе. Думаюць, што лёгка і лёгка перажыць можна. Ды чорта лысага! Блакаду мы перажывем, ад сытасці перадохнем. Ты ведаеш, што мае бацькі перажылі на сваім вяку? Ды ворагу не пажадаеш. Але ж жылі! А я вось падумаў аднойчы. А дзеля чаго ты, Андрейка, жывеш? Каб нашчадкаў пусціць да свет белы. Ды гэта ж жабы робяць. Каб мае дзеці жылі лепей за мяне? А што значыць лепей? Лепей апраналіся, утуль не спалі. І ўсё? Якая ж гэта мэта? Я ж лепей за сваіх бацькоў жыў. Чаму ж мне так муторна? Чаму ж у мяне душа баліць?
Ці варта ўвогуле жыць, калі шчасце чалавеча толькі ў тым, каб смачна з'есці, мець прыгожую бабу, нічога не раміць і атрымліваць кучу грошай? Ці варта, скажы? Ведаеш што? Людзі жывуць не дзеля таго, каб лепей жыць, а каб лепей быць. Правильно. Толькі іншым разам блытаюць адно з другім. Можа, і блытаюць. Але прыйдзе час, і яны зразумеюць, што толькі любоў, давер, спагада і глыбокая сумленнасць уратуе іх ад пакут, сумненняў і душэўнага разладу. Што ўсе тыя лозунгі, якія мы пішам, да якіх скептычна адносімся, трэба прыняць. Толькі душой прыняць. І прыйдзе час, мы прымем. Таму што... Вось гэтаго зразумеем, а вось гэтаго прымем. Твой казачнік чудзік і цябе зрабіў такім жа. Вы ж чудзікі! Чаму? Што ён такога асабліва дзіўнага зрабіў, ці сказаў табе? Падабраў на дарозе. Але ж Маўчы, маўчы. Нармальны чалавек пройдзе міма. А калі спыніцца, дык здасць потым у міліцыю. А ён не здаў. І з табой нянчыцца з гэтай Алінай. Да філасофстваваліся. На людзей, якія жывуць па законах душы і сумлення, не хлусяць, не прыстасоўваюцца, кажам, чудзікі. Да так же трэба. Аддаваць, аддаваць, аддаваць. Больш аддасі, спаць спакойней будеш, радасней жыць. Нават смерць з усмешкай успрымеш. Ці можа ён чудзік таму, што цябе за чалавека лічыць? Я сябе за чалавека не лічу, а ён ліча. Няхай свае казачкі піша, да мяне в душу не лезе. А чаго ты прыйшоў сюды? Сказаць гэтаму святому маразматіку, што я яго ненавіжу. Так, мабыць, такім, як ты, нельга пераступаць гэты парог. А ну ідзі адсюль. Не, зараз жа ідзі адсюль. Я яго пачакаю, я яму ўсё скажу. А вось, гаспадар, заходь, апостол цара нябеснага. Уваходзіць міліцыянер. Трохі ўжо сівы, стомлены неспакойнай службай. Дозвольте. Покудович Максим Данилович. Драгун Александр Петрович. А я ж тут, здаецца, жыве. Так, жыве Максим Покутович. Дзе ён? Ён хутка прыйдзе. А вы хто, яго сябар? Пацыент. Што? Пацыент! Вы што, хворы? Выздоравливаю. Так, значит, все ж правильно написали. А что написали? А то, что в этой квартире розные дивные речи отбываются. Правильно написали. Сходки розные бывают, размовы. Люди без прописки живут. Вы так само пациент, ординатор. Нет, брат. Ён ніякіх адносін да Пакутовича не мае. Але жыве тут? Не, ён так, да мяне зайшоў, выпадкова. А вы тут живете? Як бачыце. А где прописаны? Показать пашпарт? Где прописаны? Вуліца Міра, 105. Чакайте. Дык Драгун? Мой бацька. Во ни на что. Чего ж вы тут? Без прописки нельга. С пропиской таксама. Пакуль што. Ведаешь что? Я милиционер их этих ваших не разумею. Вы где прописаны? Ну, я... А няма чаго разумець. 3 месяцы таму я быў вызвалены па амністыі і за добрыя паводзіны. Адкуль вызвалены? Ну, вядома ж, не з дому адпачынку. Что, сядзеў? Не сядзеў. Лес пілаваў. А ну, покажи пашпарт. Так. За что сидел? Ни за что. Ну-ну. Ой, вы только не нукайте. Я ведаю, у нас ни за что не садять. Але было. Ішоў з дня нараджэння. П'яны не быў, але і цвярозы таксама. Убачыў, як адзін падонак б'е дзяўчыну. Падбег, даў па мордзе. Той няўдала упаў. Сотрасенне. Міліцыя, протокол. П'яная бойка. Бацьку позвонили. Той кажа, судзіце Шчанюка, закон у нас для ўсіх адзін. Дайшло до суда. На суде гэтая дзяўчына бітая заяўляе, што хуліган я. Чапляўся да яе на вуліцы з цёмнымі намерамі. А калі жаніх, той хлопец ужо жаніхом аказаўся. Калі жаніх хацеў заступіцца, я яго прыбіў. Суддзя пытае, так было.
А я гляджу ў вочы гэтай нявесці і сам не ведаю, чаму адказваю. Так. Ну и дурань. Канешне, дурань. Хто ж яшчэ? О, за дурасцю год і прыпаялі. А бацька і на суд не прыйшоў. Ён у мяне прынцыповы. Нічога, вызвалілі датэрмінова, прыехаў у горад, пачаў выношваць план помсты, як граф Монте-Крыста. Па-першае, з той дзяўчынай вырашыў усё зрабіць менавіта так, як яна мне на судзе расказвала. Па-другое, бацьку трапляцца на вочы як мага часцей у выглядзе затурканага няшчасцем чалавека. Прага помсты даводзіць да ідыятызму. Але мне пашчасціла. Зусім выпадкова сустрэў Пакутовіча і расказаў яму ўсё. Ведаеце, яму чамусьці ўсё хочацца расказваць. Слухаць, мабыць, умее. Ён адгаварыў? Не. Па вуху даў. Што? Па вуху даў. Сволач, кажа. З чым ты жывеш? Ідзі утапіся лепей. Не ганьбі зямлю, якая нарадзіла цябе. За высокародства, за добрую справу пакуту прыняў. Ну і што? Малады ж, здаровы. Што табе тыя 4 месяцы? Я ўсяго 4 месяцы адбыў. Ну, пакрыўдзілі, кажа, не разабраліся, затое ж душа твоя чыстая. Навошта ж, кажа, ты яе ў бруд піхаеш? Ты ж, кажа, і ў галаву не возьмеш, з якой пакутай тая дзяўчынка няшчасная жыве. Яна ж, кажа, сама сябе на ўсё жыццё пакарала, а ты помсціць. Супакойся, кажа, дай сэрцу адпачыць. А пакуль злосць не выйдзе, пажыві ў мяне. Ну, во і жыву. А ён казкі піша. Так. А гэта правда, што кватэра тут не замыкаецца? Правда. Што, зусім? Замка няма зусім. А ён нармальны? Як ты лічыш? А мы? Мы з вамі нармальныя, як вы лічыце? Ладно. Чорт з вами. Но письмо, что на его накрэмзали, я проверил. Лухта. Горелки не п'ете? Филипп, не даюць, брат. Ого! Заговорил. А я думаю, чему гэта ён такі задуменны і маўклівы? Сказаць няма чаго. Так, ну, а бабы сюды ходзяць? Жанчыны ходзяць. Им можно. Но что без прописки? Лічы, што я у тебе пашпарт не глядзеў. Толькі да бацькі все ж сходи. Ты і сам, я бачу, хлопчык не цукровы, шмат ад людзей патрабуеш. Трэба ад сябе патрабаваць. Вас бацька прыслаў? Служба меня прислала. Сигнал. Чаму гэта людзі не любяць адзін аднаго? Так, а чым там яшчэ абураліся сумленныя грамадзяне? Вось, дае притулак алкаголікам і іншым цёмным асобам. Вось научыліся людзі пісаць. Ой, научыліся. Ну, гэта як? Праўда. Недзе месяц таму ноччу падабраў на вуліцы чалавека, не даў змерзнуць, карацей кажучы. Ну, чым тут крымінал? Нават калі і цёмная асоба, так што ж лепей кінуць яе здыхаць у гурбе снегу, так? Ну, ладно. Я ж нічога не кажу. Ну, правильно зрабіў, што падабраў. А то вон учора давялося мне таго падымаць. Всю зіму пролежаў пад снегам. Бацька родны прыехаў, пазнаць не мог. Паліто яго, кажа, пакажыце. А там і глядзець няма на што. Зірнуў на паліто, на пашпарт. Далётуся, кажа, Батян. Зламаў крылы. Чаму Батян? Та прозвішча вот такое мудрагелістае было. Батян толькі неяк інакш. Бусел! Во-во-во! Буслай! Я яшчэ падумаю, як быццам і наша прозвішча быццам і не рэдкае. Адкуль ён? З Цыбулькаўскага раёна. Ты што, ведаў яго, ці што?
Ды не, гэта я так. А чаго ты рагочаш? Ты бацька ў яго. Смешна. Далётаўся, бусел, зламаў крылы. А што тут смешнага? А пахаваць яго паспелі? Наўрад. Учора вечарам толькі забралі. А адкуль вы даведаліся, што ён з вёскі? Так я ж кажу, пашпарт у кішэні быў. Прапісаны ў вёсцы, бадзяўся чамусьці тут. Зразумела. Ну, будь здоров. Перадай гаспадару, хай замок паставіць. І начаваць абы каго не пускай, а то вышэй напісаць змогуць. І каб да бацькі все ж схадзіў, а? Ну, да пабачэння. Да пабачэння. А гэта ж мяне хаваць будуць. Далётаўся, зламаў крылы. Бэра. Паліто ў нас адно на дваіх было. Сваё ён прапіў. Я ў яго ў кацельнай жыў. Аднойчы на шкрэблі рубель начарніла. Бяжы, кажу, Бэра, ён паліто апрануў. А ў паліто пашпарт. Я ўжо забыўся пра яго. І дзень няма, і два, і всю зіму. А хто ж працаваў замест яго? Я? Шалець. Да ні, гэтага не можа быць. Памылка, мабыць, а? Прозвішча. Раён. Пашпарт без прапіскі. І Бэра прапаў. Нябожчык я. Господи, маці сястру нядаўна пахавала. І зноў хаўтуры ў хаце. Што з ёй будзе? Господи! Слухай! Зараз жа едзь дадому! Ён сказаў, што забралі толькі учора. Ну, можа, не паспелі яшчэ. Чакай. Аліна, гэта я, драгун. Слухай мяне уважліва. У цябе грошы ёсць? Добра, хапай таксі і неадкладна прыязджай да Пакутовіча. Не, з ім усё нормально. Аліна, я табе потым усё растлумачу. Чакай машину, всё, Аліна. Слухай, зараз поедешь. Тут побач. Як приедешь, адразу додому не заходь. Ты меня чуешь? З глузду сусед з'едуць, ну. Добре. Зазирни спочатку до кого-нибудь з сусідів. Добре. Ходім. Добре. Ходім. Вёска, Шаргаёва хата. Амаль такая ж, як і хата Буслаяў. Нікога няма. За вокнамі шапоча дождж. Уваходзіць Буслай. Ён увесь мокры, без паліто і шапкі, цвярозы. Федя. Бусел клёкотом. Здоров, Федя. Здорово. А Илье, падла, утрыться струменю с прысками. Весна. Земля пить просить. А охотка туман снег съесть. И трав...
Слухай, Федя. Ну, хопить кавкать, я зараз усё растлумачу, Федя. Не боюсь. Не боюсь, бо тебе уже нема. Ты помер, ты. О, выпил лишнего, он мроется усялякий опиум для народа. Пошел вон, нечистик, пошел вон. Ты познал меня? Это я, Федя. Не боюсь. Не боюсь. Ты помер ты уже. Я уже чертей бачу. Зелененькие такие у мисцы за гурками лимоник угойцели. Стоите. Стоите. Иди отсюда. Куда идти, Федя? До дома иди, на кладище. А меня не чапай. Я тебе могилку выкопал. Постарался, крыш там, вербу тебе посадил, как тебе тянек был. Во, ты спешался, правда, кому на поминки не спаситься, ну грех. Грех, ведаю, грех. Живый я, Федя, разумеешь, живой. Люди! Люди! Тихо ты, Федя. Ну, очунял? Кто ты? Андрей я. Андрей Буслай. Кто тебе выкопал? Як выкопал? Откуль? С могилки. Я ж полдня як тебя закопал. Это помылка, Федя. Вот же я стою, размовляю с тобою. Что? Ущипнуть меня можешь? Могу. Ну, ущипни. Ну, на. Болить! А помацать тебе можно? Мацай, придурок. Теплый! Як тебя зовут? Да я ж тебе сказал. Отказывай, як зовут, зараза. Андреем. А мать як зовут? Чью? Твою мать. Твою. Да елкина мать, что ж ты меня допытываешь, Федя? Отказывай, я зараз я храститься пошлю, я хрещеный, мне можно, во. Мати Марусей, батьку Митиком, тебе, дурня, Федосом, старшиню сельсовета Потапчуком. О, Потапчука зняли. Что еще? Слухай, дай мне в ухо. Да иди ты, Федя. Ну, прошу, дай в ухо, я можу кемить, пошлю, я ж так сказать, вот только с твоих поминок пришел. Все было як має быть. Посидели, помянули, выпили за упокой. Вы чужого человека поховали, а не меня, Федя. Да ну як это не тебе? Тебе милиция знайшла, ты иди назад мертвого у Дубровинску. Да это ж яны не меня знайшли, только палито мое, Федя. Ну вот же я, Федя. Я бачу. Я не разумею. Ну, коли ти здальник, ти ж повинен бути холодний, а ти теплий. А все було як має бути. Батьку посвідчення об смерті у сельсовете виписали. У Дубровинску писать не сгодились, потому что паспорт знайшли, а у паспорте приписка наши, колодец. Эй, ты не заливай, мы тебя правильно поховали. Иди, пошел вон, иди на кладбище, иди. Иди. Ну, а мать, батька, ты... Ну, невжо ж вы не разобрались, что это не я? Ты ж сапсаваны был. Усю зиму под снегом. Навод труну не отчиняли. Только вот пальтре сверху поставили. Да не я ж это, Федя. Не я. Ну, может, и не ты. А может, и ты. У паспорте был. Палито твое. Пошел он. Иди, правильно тебя похвалили, иди на кладбище, иди. Господи, живого поховали. У землю зарыли живого. А ты не переживай. Не переживай, мы тебя правильно поховали. По форме. Костюм тебе купили за 150 рублей. А гальштук это ту кропинку, а черевички это моднецкие. Ну, меня як Чубрука попросили могилку выкопать, я постарался ровненько, аккуратненько. Там труна нечая, чужая трапилась, я так аккуратненько пришел, а одно-то мне лапничком заслал, как-то мне утульно, сухо было, вот только, коли тебе ховали, я тебе не поцеловал. Дай я тебе зараз поцелую. Иди ты. Гад ты, Федя, гад.
За что? Я же сам все про себе ведаю. Я ведал, что нельзя сябруку могилку копать или выпить, Андрейка. Выпить хотелось. Я ведал, что дадут у горы люди щедрые на гор, и на сердце, и на гроши. Я ведал, что и на поминки покличет, тому и взялся за рыдлевкой, соромно мне не было. Я, быть, некий порог переступил, а двери за мной хлоп, и зачинились. Я ж уже не живу, а так смылею головешка от чарки до чарки. Мать посивела. А жениться уже не смогу. Гроши мне не дают, только расписываюсь у конторы. Шаргаем детей пужают. За что ж ты меня так? Я тебе, может, заздрошу, бо ты уже там, ты отмучился, тебе легко. Матухна, милая моя, что ж это такое? Смерть, Андрейка. Сука, это косая. Твоя мать и правду мне казала. Глядите на мне в очи. Ой, глядите, я учора, коли тебе могилку выкопал, сел на дно на лапничек покурить. Сверху мокрече. Ветер. Небо шерое за землю чепляется, а у меня у ямине тихо-тихо, утульно. Глина желтенькая. Лапничек зеленый. Землей пахнет. Ой, думаю я, а мод тут и лепи, а, Андрейка, а мой лепи тут. Хата Миколы. Ночь. За столом сидят Буслай и Микола. Дык вось паліто апрануў, пайшоў з канцамі. А я яго всю зіму чакаў, а яно вынік атрымалася. Ну, а сям'я, сваякі. Няўжо яго ніхто не шукаў? Якая ў такіх, як мы, сям'я? Бабка ў яго была. Микола, што я перажыў за гэтыя гадзіны, ледзь не шокнуўся. Дадому не заходзіў. Ты што? Толькі да шаргая зазірнуў. А ў яго вочы зусім залітыя, налізаўся на памінках. Ён табе магілку капаў. Ды ведаю. Господи, як жа ж маці паказацца? У яе ж сэрца разарвецца. Ты вунь ні ў Бога, ні ў чорта не верыш, а да гэтага часу белы, як полатно. Як же гэта вы так, Микола? Мы, а ты? Што пра мяне казаць? Не крыўдуй, але я нават узрадаваўся тваёй смерці. Вось, думаю, скончыліся мае пакуты, мой боль. 10 гадоў сэрца балела. 10 гадоў. Калі на вяселлі тваім з Нінай гуляў. Дзе яна? Да маці пайшла начаваць. І Рыгорка з ёй. І калі Рыгорка у вас нарадзіўся, і калі бачыў, як яна хадзіла заплакана, і калі да мяне прыйшла, таксама балела. Но скажи, ці любіў ты ее калі-небудзь, хоць кропельку? Да нікога я не любіў. Ужо 2 гады разам жывем. Я і гатовы сэрца сваё на патэльні падсмажці, на тебе любіць. За што? Чым ты гэта заслужыў? Чым? Чым я не заслужыў? Хіба я горш за тебе? Лепшы, Микола, таму не заслужыў. Прасі лёс, каб не ўсё ў цябе гладка атрымлівалася. Каб зрэдку ён табе гора пасылаў. Гора робіць чалавека больш чыстым. А душа, яна свайго патрабавала, а я яе гарэлкай глушыў. Толькі хто я такі ў параўнанні з душою? У ёй увесь наш сялянскі род сядзіць. Справядлівы, мудры, чысты, цвярозы. Заснула душа, Микола. Боже, як усё гэта несправядліва. Жывіце спакойна. Прабач, Микола.
Памятаю з маленства одно. Чырвоны камбайн плыве па збажыне, а мы за ім па іржышчу босыя бяжым. І рабыя каровы каля жоўтых коп. Што ж гэта з намі сталася? Чаму ж гэта я заблудзіўся? Прыйду на гэта поле, знайду праталіну, стану на калені, пацалую зямлю і буду ў яе прабачэння прасіць. Няма іншага выйсця, Мікола. Няма. Уваходзіць маці. Буслай здрыгануўся ад страху, закрыў твар далонямі. Что, тетка Маруся? Что? Поминаете? Поминаем. А где Нина? Да маці пайшла начевать. Кажа, поживу день, другі у маці, тяжко і тут со мной, я разумею. Микола, не крыўдуй на мяне дурніцу старую. От гора у меня голова и сердце здранцвели. От гора. Да что вы, тетухна, за что крыўдаваць? За тыя словы, якія табе казала сёння. Все, что ты казаў, чистая правдачка. Толькі хіба маці гэта слухаць? І вы мне даруйце, не стрымаў я сёння свой боль, вырваўся ён. Ну, благо вспоминать его не трэба. Добрым успомнить нема чым. Хай там лежит спокойно. А праз 3 дні приходьте и Рыгорку возьми с собой. Усё ж легчей будзе. Добра, тетка, добра. Ну, и ты, детки, приходь. Пэўна ж ведаў нашага Андрейку. Приходьте. Что, Андрей? Что? Выпей. А я зараз. Я пойду, я растлумачу, я... Тут не мог, яна б не вытрымала. Стой, Микола, стой. Усё так павінна быць. Отплакала, отгаласила. Магіла моя на кладзішчы ёсць, пасведчанне аб смерці ёсць. Я жыў не па-людску, ды хоць памерці трэба так, каб вам спакайней жылося. Что ты мелешь? Слухай, Мікола, я ўсё так зраблю, што ніколі не знойдуць. Я сёння цвярозы. Я толькі да Шаргая заходзіў, а ён падумае, што прыснілася. А ты не кажы нікому. Мікола, я прашу цябе. Мікола, я прашу цябе. Гад ты. Гад. Я прошу, Микола. Ты что ж мне пропановываешь? А ну, пусти. Микола, я прошу тебя. Пусти. Да пусти Микола. Ты! Микола. Сволота. Сыночек мой. А ты кто, дядя? А
где мой татка Коля? Я ж твой тат. А, ён пайшоў. На вуліцу пайшоў. Волков прогонять. Ага, ваўкоў. Ай, я тебе ведаю. Ты у скрынцы ляжаў, а потом тебе закопали у ямку. Ты что, утек с ямки? Ага, я з ямкі ўцёк. Толькі ты мяне не бойся, сыночак. Можно я тебя поцелую? Ты колючий, дядя. Прабач, Рыгорка. Прабач, маленькі. Толькі ты прабач. А со светом я помируся. Дядечка, не треба плакать. Не треба. Ты мне лепит казку расскажи. А, казку? Добра, зараз. Слухай. Жил, был, не помню. Не помню. Не помню. На канале Культура гучала трэцяя заключная частка радыёверсіі спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Парог» па аднайменнай п'есе Аляксея Дударава. Над пастаноўкай працавалі рэжысёр, народны артыст Беларусі Валерый Раеўскі, кампазітар Сергей Картэс, выканаўцы роляў, вядучы заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Рагаўцоў, Буслай, народны артыст Беларусі Арнольд Памазан, бацька Буслая, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Барыс Уладамірскі, маці Буслая, народная артыстка СССР Галіна Макарова, Ніна, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Галіна Бальчэўская, Мікалай, народны артыст Беларусі Валерый Філатаў, Шаргаеў, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Кудрэвіч, Драгун, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Геннадзь Давыдзька, міліцыянер, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Мацвей Федароўскі, Рыгорка, актрыса Зінаіда Паўлоўская. Над радыёзапісам 1986 года працавалі рэдактар Уладзімір Мехаў, рэжысёр, заслужаны работнік культуры Рэспублікі Беларусь Соф'я Гурыч, гукарэжысёр Уладзімір Назараў, гукааператары Соф'я Бязлюдава і Тацяна Сідарова.